Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Як звычайна, мы ў жывым эфіры. Пятніца, блізка да 14 гадзіны па беларускім часе, а значыць, прадпрымальнік і блогер Александр Кнырович і палітык. У нас тут у студыі ёсць. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаны гледачы. Ведаеце, рэгалій некаторых пералічваць можна так некалькі хвілінаў, тут все вельмі чётка, коротка. Так, і чым карацей, тым лепей. Але і ёмка, відаць, слово прадпрымальнік у мяне закралось, таму што мы якраз абмяркоўвалі, што на YouTube-канале Александра Кныровича, які так і называецца, дарэчы, Кнырович, пачалі выходзіць такія, як это, науч-поп, адукацыйныя відэа, і вось адно з апошніх прысвечанае дэпазітам і крэдытам, як гэта все працуе, вось, ну вось таму, значыцца, і пра прадпрымальніцкае бок, да, я згадаў. Канцэпт нашага відэа, я уже так договорю, бачу, што Александр набраў паветра в лёгкія, каб нешта дадаць. Нагадаю, што па чацвяргах выходзіць відэа на канале Кнырович, па пятніцах мы збіраемся тут, каб іх так разгарнуць, абмеркаваць, адказаць на вашыя пытанні, сябры, і пагаварыць, канешне ж, пра іншыя важныя падзеі з свету эканомікі і свету палітыкі. Правильно? Все верно. Так у нас на канале пачаў выходить, мы гэта называем, ведаеце, калі класічныя наши выданні, гэта Кнырович план, і калі мы распавядаем пра нейкія з'явы ў эканоміцы, ці ў статыстыкі, ці ў палітыцы, але не часто мы пра палітыку кажам, дзякуй Богу, то гэты такі падпраект мы называем Кнырович база. І там вельмі малыя такія 3 хвілінкі ролікі, ну, давно прасілі гэта зрабіць, мы зрабілі, распавядаем проста аб тым, напрыклад, на чым зарабляюць банкі. Ну, такія малыя адукацыйныя такія ролікі, мы бачым вялікую цікаўнасць, бачым шмат праглядаў, а самае галоўнае, мы бачым, як пад гэтымі ролікамі пачынаюцца пытання ў развіццё, і мы бачым, што ёсць такі запрос, і таму мы, канешне, будзем далей падоўжваць, таму што, ну, гэта цікава. Гэта цікава. Але гэта не замінае нам выпускаць нармальныя ролікі па чацвяргах. Да, ну, конечно. Там і сябры, калі вы ў бяспецы, падпісвайцеся на YouTube-канал Кнырович, падпісвайцеся на Еўрарадыё, ставце лайкі, нават дызлайкі, ставце, калі ласка, калі настрой сёння такі. Апошняе відэа, вось, як это сказаць, доўгае, больш доўгае, да? Яно было, я бачу, безумныя ідзеі, бульбафон і гэтак далей, да? Но мы, гэта наш серыял таксама, па пятніцах мы абмяркоўваем гэтыя інавацыйныя прадукты беларускай прамысловасці, тое, як яны вырабляюцца, сякеры там і гэтак далей. Кожны раз, калі ёсць навіна, да, яна пачынае ізноў граць, але, можа быць, сёння у нас больш сур'ёзныя, больш такія глобальныя. Можа быць, пачнем з той тэмы, якая хвалюе рэальна ўсіх, гэта каліновец Васіль Верамейчык. Я вось, дарэчы, ну, крыху супраць, каб казаць былы каліновец, да? Мне здаецца, што ў гэтым ёсць нейкая вось якраз такі хіба. Ну, вось былыя сілавікі беларускія, да? Ну, яны не былыя. Я маю на ўвазе тыя, хто в байполе, в белполе, да? Гэта хлопцы, якія працягваюць займацца справай сваёй у іншай нейкай форме, але гэта таксама там нейкая дзейнасць аператыўна, розшукавая, там, і так далее. Да, і вось Васіль Верамейчык, які, ну, да, ён з'ехаў з вайны, але і адразу перастаў быць каліноўцам. То бок, вось, дзе той момант, калі ты ваяр, абаронца Украіны, ты там паранены, ты атрымліваеш узнагароды, і што паміж тым, што ты робішся нейкім вось такім былым, звычайным, все забыліся пра твае заслугі, і ты вось там цябе адфутболілі, тут там нейкае непаразуменне атрымалася, ты там стаў агульную чаргу, цябе адфутболілі, і гэта прывяло да таго, да чаго прывяло. Слухайте, ну я з вами згодны, таму што калі, ну, зусім іншы прыклад з іншага свету, але калі была ў нас частка воінскага кантынгента ў Афганістане, то чамуста гэтых людзей называюць афганцамі. Не былыя афганцы, не былыя воіны інтэрнацыяналісты. Так. Таму, напэўна, трэба казаць каліновец. І, ну, канечне, тое, што адбылося, гэта трагедыя. Мы, паколькі ён быў
сябрам блоку Прокопьев Егоров і сябрам Координацыйнай рады ад нашага блоку, то, канешне, мы не публічна рабілі тое, што было ў нашых сілах, і, канешне, тыдзень маўчалі ўсе, даже калі звярталіся журналісты звярталіся, гэта было патрабаванне блізкіх, родных, таму што было невядома, магчыма, ну, была такая думка, надзея, што гэта ўсё ж такі выпадак, што ён сядзіць у звычайнай, не ведаю, які бываюць звычайныя в'етнамскія застенкі, вось, і што гэта не звязана з экстрадыцыяй у Беларусі, таму шум не патрэбен быў у той момант. І нас, канешне, вельмі здзівіла тое, аб чым мы пісалі ў сябе на канале, што наш зварот да ўсіх адвакатах прыводзіў к адмове. Ну, то есть адвакаты в В'етнаме не браліся за справу ввогуле. Не тое, што там браліся і там потым што нешта прыхадзіла, а так яны адмаўляліся нешта рабіць, напэўна, ведаючы аб тым, што няма ўжо Васіля у В'етнаме. Все адбылося вельмі хутка, то бок адзін дзень да. Было, і гэта кажа аб тым, што гэта, канешне, ну, спецаперацыя, а не нейкі выпадак, канешне. Можна шмат чаго казаць. Я бачу у сеціве нейкія такія статьі людзей, якія кажуць, а вось ён сам нешта не так зрабіў. Ну, здаецца мне зараз гэта вельмі амаральна, калі чалавек уже апынуўся за кратамі, казаць пра тое, што ахвяра зрабіла не так, каб яна апынулася ў такім становішчы, які яна ёсць. І з другого боку я бачу зараз вельмі шмат людзей, якія прапануюць якія-то, ведаеце, такія публічныя мерапрыемствы, нешта іншае, што з майго боку можа, з майго пункту гледжання можа даць некае такое маральнае задавальненне, я хоць нешта зрабіў, да? Но не можа прывесці ні да якіх вынікаў ні у справе самога Васіля, ні у справе ўсіх тых, хто можа аказацца ў такім жа становішчы, хто можа атрымаць адмову ад Украіны, забарону на ўезд чамусьці, адмову ад Літвы, таксама забарону на ўезд і трапіць у чорны спісак гэты. І таму мы не можам, не просім, конечно, нікаго не рабіць, ўсё, што робіцца, ўсё добра, але я бачу у гэтым выпадку бачу 3 пытання. Напэўна, мы будзем накіроўваць запыты да украінцаў. Мы вельмі хацім, каб нам растлумачылі, што адбылося. Таму што ёсць плёткі, чуткі аб тым, што адбыўся канфлікт, і аб тым, што забарона на в'езд в Украіну была матывавана былым кіраўніцтвам палка. Ініцыявана. Так. І я нагадаю, как я сидзеў у гэтым же самым фатэлі прыкладна 3 месяца таму, і памятаеце, калі быў збор у полк Каліновскага, і я калісьці, мне задавалі пытанне нашы гледачы, чаму я не падтрымаў там збор Балаганова туды да каліноўцаў. Ну, я, у меня было асабіста некае стаўленне да таго, што адбываецца ўнутры палка ў кіраўніцтве, і таму я не падтрымліваў зборы, конечно, не забараняючы нікому гэта рабіць, але мне казалася, што адбываецца нешта не тое, што павінна адбывацца. Таму у нас будзе, напэўна, запыт да іх. У нас будзе нейкі запыт да літоўцаў, таму што літоўская бок, ну, мне зразумела, у іх ёсць нейкі скрыпт, они па гэтаму скрыпту ідуць. Але як так атрымліваецца, што тое, што ён быў у войску там 8 гадоў, спачатку тэрміновая служба, потым 6 гадоў на кантрактнай службе як афіцэр, і гэта з'яўляецца уплывовым на яго лёс, а тое, што ён быў у 20-м годзе на баку народа, і тое, што ён ваяваў супраць расійскага агрэсара, не з'яўляецца. Чамусьці служба ў беларускім войску перакрэсліла ўсё, што было пасля. Ну, трэцяе, канешне, у нас пытанне да офіса Ціханаўскай, да аб'яднанага пераходнага кабінета, таму што яны з аднаго боку заўсёды кажуць, што міжнародка гэта наша, міжнародныя справы гэта наша, не лезьце. Мы тут кіруем, не замінайце працаваць. А з другого боку, адмовы в ВНЖ, адмовы на падставе вось гэтай фармулёўкі з'яўляецца пагрозай нацыянальнай бяспекі Літвы, і ўнесенне гэты чорны спіс, яны адбываюцца ўжо 1,5 гады.
І калі раней, ну, я бы мог казаць, ведаеце, я б мог казаць аб тым, што ёсць у Координацыйнай рады механізм справаздачы прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета хаця б один раз у год мы маем магчымасць задаць пытанне. Магчыма, на яго не адкажуць, но мы маем магчымасць задаць пытанне, што вы зрабілі ў гэтым накірунку. То зараз, ну, новая Координацыйная рада, мы разумеем, што ніякіх справаздач больш не будзе, што гэта цалкам такая фармальная штамповачная подпіси структура. І, ну, конечно, мы будем звяртацца, каб нам ўсё ж таки растлумачылі. Ёсць праблема, што было зроблена, якія ў гэтым напрамку перспектывы, таму што, ну, судьба Васіля трагічна, лёс Васіля, але, ну, ён можа казацца не адзін у гэтым напрамку. Так, ужо ёсць звесткі пра тое, што яшчэ адзін каліновец, які быў таксама ў Польшы прымаў удзел у акцыях. Яго там паказалі на відэа у тым жа фільме, я так разумею. Ну, так мне сказалі, больш таго, я звярнуў увагу сябе ў Фейсбуку, што ён сядзіць менавіта у камеры у КДБ, таму што я сидзеў у вельмі падобнай камеры. Гэта вось тое, што вы бачыце на відэо, вось так выглядае амерыканка. Яна такая гнілыя гэтыя сцены і все, вось гэтая менавіта яна, але я не знаком з яго справай. Ну, ніхто яшчэ так. З нас не знаёмы. Так, таму вось, ну, нашы планы такія. Мы не бачым магчымасці, як можна зараз абараніць Васіля, акрамя таго, каб Украіна за яго ўпісалася як з бэвлога да баяра, але як можа гэта зрабіць і Украіна, калі яна яму забараніла ўезд. Таму... Ну, сітуацыя абсалютна дзіўная з гэтымі забаронамі, і з іншага боку я пагаджуся з вами. Гэта найперш, гэта пачалося ва Ўкраіне. То бок, калі б не гэты штуршок, я думаю, што Васіль просто жыў бы цяпер ва Ўкраіне. Конечно. Ніякіх ні Літвы не было б гэтай гісторыі, ні Польшы, ні В'етнама, тым больш. І, ну, неяк адчуваў бы сябе абсалютна нармальна. Вось, і гучаць прапановы неяк Украіне ўсё ж такі парупіцца і ўключыць яго ў нейкі спіс на абмен, але абмены гэта вельмі рэдкая рэч. Па-першае, вельмі рэдкая, па-другое, чым болей мы робім яго такім, ведаць, громкім, ну, тым больше будзе кошт, які за яго трэба будзе заплаціць. Ці хопіць на ўсіх красікавых, да? Так. У захаду. Ну, і яшчэ б я звярнуў увагу ўсіх тых, хто зараз робіць нейкія акцыі і ўсё астатняе, што, канешне, тут галоўнае гэта пункт гледжання блізкіх Васіля. І я бы ўсё ж таки прапанаваў без іх ведама і без іх некага меркавання нічога не рабіць, каб не зрабіць горш. І ў першую чаргу Васілю і ім самім. Ну, магу уявіць нейкае развіццё падзеяў. І гэты трэк, хутчэй за ўсё, нікому не спадабаецца. Бо ёсць яшчэ адзін чалавек, які гэты трэк ужо прайшоў ад пачатку да канца. Это немец Рыка Крыгер, прысуджаны ў Беларусі да расстрэлу за нашмат менш заўважныя падзеі. Ці былі яны ўвогуле дагэтуль пытання, да, з якога моманту яго вяло КДБ і фактычна штурхала яго на тое, каб падвесці пад гэты артыкул. Я думаю, што хутчэй за ўсё вось у выпадку з Васілём ён закладнік прыкладна такога ж узроўню. Ну, адзінае, што яго адрознівае, гэта тое, што ён грамадзянін Беларусі, а не грамадзянін Нямецчыны, да? Артыкулы будуць прыкладна такія ж, прысуд хутчэй за ўсё будзе прыкладна такі ж. Я просто не бачу падставаў для того, каб беларуская ўлада праяўляла нейкую там міласэрнасць, гуманізм у гэтым накірунку. Наадварот, іх рыторыка цяперашняя, да, яна яшчэ пагоршылась з кейса Крыгера, да? Ну і вось далей мы, заходнія партнёры, Украіна, яны мусяць быць да гэтага ўсяго гатовыя ўжо сёння і ратаваць чалавека тым спосабам, які ўжо адзін раз спрацаваў. Калі, ну, то бок, калі гэтага не будзе зроблена, гэта будзе яшчэ, вот, ну, як бы, эта сітуацыя, вот, позорьтесь до конца, говорят, да? Вот, тады ўжо, гэта ўжо будзе до конца. Да? Вось. А тое, што сітуацыя будзе развівацца нейкім іншым шляхам, мне здаецца, што спадзявацца на гэта, ну, не выпадае, я не ведаю. Васіля выпусцяць там.
рэвалюцыя адбудзецца ў бліжэйшы час там, ці што-небудзь падобнае. Наадварот, мы хутчэй бачым, што той чорны лебедзь, на якога мы спадзяваліся, я маю на ўвазе нейкую паразу Расіі ў вайне, паразу Пуціна ў вайне, як каму больш падабаецца, калі ласка так і кажыце, таму што я ведаю, што на гэты конт в России сярод этих либералов огромная дискуссия отбывается, что это не война россиян, это война Путина, это не Россия мусить проиграть, это Путин мусить проиграть. Да, але ни Россия, ни Путин теперь не проиграюць. Наадварот, яны пасля званкоў Шольца там адчуваюць сябе яшчэ больш упэўнена. Мне здаецца, што ўсе адчуваюць, што ідзе да нейкіх перамоваў, што Расія не атрымае ўсю Украіну, як яна хацела б, але тыя тэрыторыі, якія яна заняла, застануцца за ёй. І мала таго, вось гэты пуск арэшніка. Прости, Господи, в одном сказе словазвучэнне пуск арэшніка, да? Але тым не менш балістычная ракета міжкантынентальная, якая паляцела ва Украіну пакуль што без'ядзерная зарада. Відавочна, што Расія працягвае як это мускулы свае дэманстраваць. У пэўны момант здавалася, што мускулы сканчаюцца, што вось ужо там карэйцаў даводзіцца падцягваць на фронт, а свае ўжо і скончыліся. Але не, вось вам яшчэ вось такая пагроза. Я бы так не ставіўся да гэтага выпадку. Так. Ведаеце чаму? Ці сканчаюцца мускулы? Сканчаюцца. Я ўпэўнены, што яны сканчаюцца, больш за тое, чым далей ідзе час, тым больш будзе напруга эканоміцы, тым меней будзе грошай у Пуціна, таму гэтая гульня, прабачце, калі ласка за словы гульня, там, дзе паміраюць людзі, але гэтая гульня ў доўгую, яна прывядзе да паразы Расіі. Я не бачу як паразу так на ваенную, але я бачу такая ж параза, як была ў 17 годзе ў расійскай імперыі. Нешта такое ж, такого ж кшталту, і тое, што быў адзін Прыгожин, будзе іншы нейкі Прыгожин, будзе некая іншая сварка ўнутры самой Расіі, таму рэсурсы ў Расіі значна меншыя, чым рэсурсы ў Захада. Другое, што грамадская думка ва ўсіх краінах, я падкрэслю, ва ўсіх краінах, і ў краінах Захада, і ў Украіне, і в Расіі зараз на баку, ну колькі можна. Давайте уже нешта будем размаўляць. Апытанкі ва Украіне паказваюць, што калі раней было 8% тых людзей, якія былі згодны спыніцца зараз. На любых умовах. На любых умовах. Просто спыніцца зараз. Вось 18% тэрыторыі ёсць в Расіі, ну, Бог з ім. Незразумела, у якім статусе, але Бог з ім. Так, няхай будуць. То зараз іх ужо каля траціны. 30%. Все еще больше, 2/3 все еще кажется об том, что не, мы не можем, мы не зломные, мы не можем спыніцца зараз, мы павінны вернуць всю тэрыторыю под такая, як ёсць міжнародная тэрыторыя Украіны з Крымом і з Донбасом і за ўсімі астатнімі тэрыторыямі. 2/3 к 1, але гэта ўжо не 92% на 8%. Але тыя ж апытанкі ў Расіі паказваюць таксама, што зараз уже большасць супраць вядзення баявых дзеянняў. Яны, конечно, у іншым сэнсе. Яны как бы, ну мы ж перамаглі, давайте уже замацуем гэту перамогу, так? І на Захадзе таксама ўсё больш стамлёнасці ад гэтай вайны. Таму как бы гэта не тое, што поле на Захадзе, в Украіне, гэта поле агульнае усіх. І мы з вами можем пабачыць потому, як тэма вайны значна меншая. І калі мы кажам вайна, то у нас 2/3 гледачоў адключыцца ў гэты момант. Яны таксама стаміліся, все стаміліся. Але ўсё ж такі рэсурсы ў Расіі значна менш. І сённяшні гэты пуск арэшніка для меня выглядае такім. З пункту гледзяча
вось гэтай масы гэтага вайсковага зарада, прабачце, калі ласка, я не з'яўляюся военным экспертам, напэўна, яны змогуць у эфіре Еўрараду больш дакладна даць інфармацыю, экспертнасць, ну, такую на той якасці, на якой яна павінна быць ад мяне, напрыклад, пра эканоміку, ад кагосьці яшчэ пра вайсковыя справы. Але тое, што напісана ў прэсе, што там магутнасць зарада была 480, там, не магутнасць зарада, а вот вес, это 480 кілаграм, ну, раней, как бы, на Украіну падалі бомбы 1,5 тонны. То бок гэта не быў зарад, які быў наймацнейшы, і нешта ён такое прынёс таго, чаго яшчэ не была в Украіне. Не, все то же самае, што было, нічога новага. Тое, што... Ракета новая. Так, гэта новая ракета. Тое, што ў Расіі ёсць такія ракеты, і тое, што Пуцін вар'ят, які можа націснуць чырвоную кнопку, ці з'яўляецца гэта навіной? Само гэта не з'яўляецца навіной. Ну, то есть усе чакаюць 2,5 гады, што гэты вар'ят можа прачнуцца з ноччу і казаць: ой, што там мне тут Кабаева сёння у дрэнным настроі, таму націсну-ка я, как бы, націсну на гэту кнопачку. Таму гэта не з'яўляецца ніякай навіной, і вось гэта адбылося. Ён так пагражаў яшчэ 24 лютага 22 года. Я памятаю, заўсёды узгадваю сам сябе, як ён араў, прабачце, крычаў у тэлевізор, толькі ніхто не вмешвайце, а то я вам пакажу, вы сутыкнёцеся з такімі наступствамі, якіх вы яшчэ не бачылі ў сваім жыцці. Ну, прайшло 2,5 года, там эти ракеты Атакамс, правильно? ЦМС, да. ЦМС, да, пусть будзе. Ляцяць на Расію амерыканскія ракеты, і нічога не адбываецца таго, што павінна было б напужаць ЗША. Ці напужае ЗША вось гэта ракета? Не напужае. Больш таго, я ўпэўнены, што Трамп такі ж самы па тэмпераменту, па характару, як Пуцін, і гэта толькі правакацыя, якая яго раззлуе. Ведаеце, ракета ж не ляціць у Вашынгтон. Ракета ляціць у Днепр. І таму гэта наступны такі крок у эскалацыі, правакацыі самого Трампа на дзеянне выглядзе, так я вам пакажу. І... Ну, гэта таксама не вельмі добра. Для вынікаў вайны, для таго ж... Для вайны не добра. Для свету. Для света гэта не добра. Гэта, канешне, не добра, ну, калі адзін вар'ят з другім амаль вар'ятам гуляюцца з ядравымі боегалоўкамі, то цалкам гэта не вельмі добра. Но я просто звярнуў бы ўвагу, што гэта не, ведаеце, гэта не тое, аб чым вы казалі. То есть гэта пуск арэшніка, гэта не сведчанне магутнасці Пуціна. Гэта типа ўжо нічого іншых аргументаў не засталося. Так. Цяпер мы пабрацаем яшчэ гэтымі. Ну і больш за тое, ведаеце, паставце сябе на бок гэтага Трампа. Не на бок там Орбана, либо кагосьці іншага, а на бок чалавека, які адчувае, што ён адказвае вось за эх. І вось у яго выбар. Яму Пуцін прапануе такі мір, который з'яўляецца, ну, здрадай Украіне. І зараз гэты мір таму, што ён прымяніў арэшнік, так это азначае, што наступным крокам будзе вось Украіна і яшчэ Сувалкаўскі карыдор. Таму што ў меня есть арэшнік. То бок гэты аргумент не можа працаваць увогуле ў гэтых перамовах. Таму я бы на яго, ведаеце, не звяртаў бы ўвагі. Ну, Александр неспадзявана крыху аптымізму мне дадаў у разважаннях пра тое, што адбылося. Ёсць яшчэ адзін цікавы нюанс. Гэта тое, што пускі такіх ракет трэба узгадняць. І амбасада ЗША ў Кіеве, яна папярэджвала нават амерыканцаў пра тое, што у гэтую ноч трэба паклапаціцца пра сховішча, магчыма з'ехаць з буйнога горада і гэтак далей. Гэта выглядала, канешне, максімальна апакаліптычна, а тлумачэнне ў тым, што калі адбываецца пуск міжкантынентальнай балістычнай ракеты і на захадзе не ведаюць, па якой дзяржаве, куды яна ляціць, то ў адказ могуць проста спрацаваць аўтаматычна абсалютна. Вось вы кажаце, пратаколы. Пратаколы. Таму што все, ну, то бок сцэнарый ядзернай вайны, магчымыя траекторыі, магчымыя мэты, магчымыя адказы, гэта ўсё не прымаецца вось тымі канкрэтна людзьмі, якія сядзяць за пультамі вось у канкрэтную ноч, там у канкрэтны момант.
Таму оказывается, трэба папярэджваць, і Россия папярэдзіла, што яна запускае ракету не па Польшчы, не па ЗША, то бок не трэба ўключаць вось гэта, а вот там, дзе ідзе вайна па Ўкраіне. А ці будзе Россия прытрымлівацца гэтых жа нормаў, калі яна вырашыць раптам запусціць куды-нибудь далей ракету? Ну, пакуль гэта... Путин паабяцаў, што будзе. Да, ну але гэта... Але ж гэта Путин. Да. Слухайте, вы бачылі на карце, дзе знаходзіцца горад Санкт-Петербург? Ну, вядома. Так. Колькі да граніц краінаў НАТО? Вельмі блізка. Там, мне здаецца, гадзіна на аўтобусе. Гадзіна на аўтобусе. Нешта такое там. Ну, таму, калі Путин нешта такое ўжывае, нешта такое робіць, ён павінен разумець, што ў яго самога на мяжы знаходзіцца другі па памеру горад. Атрымліваецца, адказ можа быць, адказ будзе. Я ўпэўнены, гатовы што Путин калі спрацуюць гэтыя самыя пратаколы, ну, вельмі не спадабаецца. Мне здаецца, што... Не можам себе гэта нават уяўляць, але... Я готовы пагадзіцца, у прынцыпе, все па-ранейшаму, як і было да таго, залежыць ад таго, наколькі Путин в адэкваце. В дадзены канкрэтны момант, да, вар'ят ці не вар'ят, да, наколькі ён цвяроза мысліць ці на эмоцыях, там, што з ім адбываецца. Гэта, конечно, таксама не тое, каб той свет, у якім я хацеў бы жыць, вось, хацелася пападуцца як мага падалі ад гэтага ўсяго, но але тым не менш, сябры, наша рэчаіснасць. Але, паўтаруся, аптымізмам пасля размовы з Александром у мяне стала болей. Працягнем, ведаеце, ўжо калі мы тэму дыктатараў і вось гэтага міжнароднага ўплыву, да, жадання дыктаваць усяму свету, як это нават у Савецкім Саюзе так яны хваліліся. Вот отсюда там мы і... Сели грозить, мы будем миру. І диктуем свою железную волю. Это вообще ДМБ, мне здаецца, нават фільм. Отсель грозить. Мы будем шведом, это Пушкин, прабачце. Амаль одно і то ж. Ну, дарэчы, цяпер ёсць шмат ізноў жа людзей, якія кажуць, што все ж таки это розныя рэчы, і трэба неяк Пуціна і Пушкіна, да, раздзяляць. Ведаеце, калі іду как бы по Кракову і бачу, што вось тут у тэатры Рэвізор, а вось тут балет «Лебединое возера», а яно адначасова ідуць. Я разумею, што Пушкін і Путін, мне не падабаецца Пушкін, но я бы сказал так, Чехов і Пушкін, Путін. Чехов і Путін гэта вельмі розныя людзі. І Путін памрэ, а Чехов будзе доўга. Окей, такая выпадковая агаворка, канешне, нолі. Да, абмеркавалі за адной гэтую тэму. Не ведаю, што вы думаеце, шаноўныя слухачы, гледачы, але тым не менш, да? Ну, у нас свой ёсць, як это, аналог Пуціна. Вось, і сёння быў... як это працяг выбарчага марафона, да, то бок всім уже зразумела, што гэта ўсё робіцца адмыслова, гэта тактыка, якую выбралі улады на гэты вось цыкл выбарчы на бліжэйшыя там 3 месяцы ад даты іх абвяшчэння, гэта прыехаць там, я не ведаю, у кожны горад, у кожны завод, там, ці як вось сённяшні выпадак, у кожны універсітэт, да, і пагаварыць з тымі, каго вось яны збяруць там, правесці гэты сеанс нейкага гіпноза такога, да, і этих людзей пасля выпусціць, каб яны, значит, как вирус пошли гулять далей. Да, покусалі ўсіх астатных, уласна кажучы. Вось, ну, дарэчы, цікавая метафора, вірус, зомбі, там пакусаныя ябацькамі, вось, але неяк так гэта і выглядае. Значит, Лукашенко прыехаў у Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт, з чаго ён пачаў, з парога. Вы ведаеце, уже, Александр, не ведаеце, ведаеце нашыя слухачы і гледачы. Що это у вас у назве універсітэта за мацерныя словы? Лінгва. Лінгвістычны. Ага, я понял. Раньше ж был, говорит, иньяс. Институт, все было зразумела. Что это за лінгвістычны? И, ну, и все засталося жить. Все навокал такие, конечно ж, такие, ну, все, значится, завтра будзе иньяс. Да? Вось, да, далей там показалі ему некія кніжкі, правялі у актавую залу, і ён пачаў адказваць на пытанні. Ну, зразумела таксама, што пытанні відавочна
як это загадзя падрыхтаваныя, і адно з іх якраз вось мы абмяркоўвалі ўплывы дыктатуры. Адно з іх было пра дыктатуру, само пытанне ў кадр не патрапіла, але відэа адказу, ну, я так разумею, запыталіся, ну, а што вот вас дыктатарам называюць? Да, ёсць дыктатура ў Беларусі, дыктатар увогуле ці не? Давайте, я нават гэтае відэа падзяліў адказ Лукашэнкі на 2 часткі, вось давайте паглядзім першую частку адказа. Диктатор, диктатура, да никому вы не верьте, никакой диктатуры в стране нет и быть не может. Не может быть. Знаете почему? Потому что для того, чтобы быть диктатором, у тебя должны быть рычаги диктатуры. Ну а какие у меня рычаги? Ну, нам тут у студыі не было чутно чамусьці, але я спадзяюся, што вам было чутно, што Лукашенко неспадзявана адказвае, што ніякі ён не дыктатар, і ўвогуле, як яго можна лічыць дыктатарам, якія ў яго ёсць дыктатарскія рычагі. Няма ніякіх. Я вось слухаў гэта і думаю, а і правда, што якія ж у цябе дыктатарскія рычагі? Ты з парога ва універсітэце заявляеш, што ён не так называецца. І все такія, ну да, то бок ва ўсіх краінах, там, дзе няма дыктатуры, універсітэт, ты на парог не можаш увайсці. Не тое, што расказваць людзям, як ім трэба жыць і называць універсітэт. Далей ён там прагаварыўся, што это ён інтэрнэт у 2020 годзе адключыў на 3 дні. Да? Раней яны спрабавалі там казаць пра нейкую DDoS-атаку з-за межаў краіны, што вот он сам по сабе неяк адключыўся. Ну, так, бывает, не вытрымалі, да, тэхнічныя пробкі полетели. Да. Цяпер, оказывается, это ён. І там нешта такое прагучала. Яшчэ раз адключым, типа, калі такое паўторыцца. У нас тут была краіна і інтэрнэт. Ну, да. Што я павінен был абраць? Да. Цікава, што... Ну, пагадзіцеся, Александр, цікава, што дагэтуль гэтая дылема неяк ёсць у галавах, да? Типа, што можа паўтарыцца, і тады будзем ізноў адключаць. Я прапаную, ведаеце, ўзяць на сцяг гэтую фразу «можам паўтарыць». Калі ён так палохаецца ад яе, то можа даже спецыяльную нейкую перадачу рабіць, можам паўтарыць. Ну. А вось 5 гадоў будзе з падзеяў 2020 года. В прынцыпе, можам іх паўтарыць як бы хаця б неяк рэтраспектыўна. Але тое, што ён дагэтуль думае, уже ніхто з нас не думае тут, што у 2025 годзе падчас выбараў магчымае нешта падобнае, што трэба будзе адключаць інтэрнэт. Вы полагаеце, народ не выйдзе за Гайдукевіча, так? За Гайдукевіча наўрад ці. Ну, хаця Гайдукевіч робіць усё, каб за яго выйшаў народ. Слухайте, як мне спадабаўся ад Павука. Дзякуй вялікі Павук і тыя, хто гэта рабіў. Дзед яму не канкурэнт, Гайдукевіч прэзідэнт. Во, клас. Да. Але вернемся до диктатуры. Да, значит, диктатура. Оказывается, можно вот так вот сказать, отключите интернет, и интернет отключается. Ну, але ніякіх рычагоў як бы нема. Слухайте, ну давайте, магчыма, нас будуць глядзець людзі, якія вось першы раз нешта чуюць пра Беларусь, і для іх пытання, а ёсць рычагі? Давайте скажем услух. Першае. Вся вертыкаль исполкомовская да апошняга працаўніка гэтага самого исполкому, у адрозненні ад іншых краін, дзе абіраюць кіраўнікоў мясцовай улады, абіраюць кіраўнікоў на ўзроўні абласцей, вся вертыкаль прызначаецца асабіста ім. І ён аддае загады, каму працаваць, каму не працаваць. Па-другое, все сілавыя структуры таксама назначаюцца, менавіта прызначаюцца ім, ён таксама аддае загад, болей за то, ён нейкія крымінальныя справы асабіста разглядае па начах і вырашае, каму сидзець, а каму не сидзець. Каму сустракацца са сваякамі. Так. Мы гэта абмяркоўвалі ў мінулым эфіры. І таму у яго рычагоў... Ну, вы забылі суддзяў. Ну, трэба ж пералічыць уже трэці. Конечно. Да. Все суддзі, судовая ўлада цалкам прызначана ім. Ну, і, конечно, раз уж мы так говорим, то, конечно, все дэлегаты парламента абраныя праз яго это самае візу. Да. Ну, я нагадаю, что у нас цалкам была імітацыйная кампанія ў парламент, тому что у нас было трохі болей за 2 чалавека на месцы. Ну, вы памятаете, так, 2 человека на месяц у нас был парламент, и у Солигорской одной окрузе они были от одной партии,
адны і ты ж кіраўнікі устаноў адукацыі, адны і ты ж жанчына амаль аднаго ўзроста. Як людзі абралі? Я не ведаю. Таму, ну, вось так, конечно, все рычагі там знаходзяцца недзе пад краваццю ў даждах. Яшчэ ВНС. Конечно. Но ВНС не патрэбна. ВНС мы таксама памятаем, да, і як бы, ну, рычагоў ніякіх няма, да. І далей вот другая частка адказу, сябры. Значит, мы памятаем, што ён скончыў, які я дыктатар, рычагоў няма. А што ён меў на ўвазе? Вось давайте послухаем, про што ж ён казаў-то. Диктатура. Это америкосы придумали. Диктатор. А как я могу Америкой диктовать? Сегодня Трамп, Байден и прочие не могут диктовать, которые более 30% ВВП в мире производят. Там американцы не могут. А я чем могу диктовать? У нас что, самая сильная экономика, что я могу прийти там в Россию или в Китай, там ногой топнуть, сказать, делайте так. Нет, глупость это все. У тебя нет, допустим, как Иосиф Виссарионовича, вот историки знают, Сталина, он мог быть диктатором. Или Гитлер там, он мог быть диктатором. Вся Европа была под пятой, его все там боялись и прочее. А у меня что есть? Я это четко понимаю. Никакой диктатуры нет, и мне это не нужно. Оказывается, ўжо гэта не той ўзровень. Но мы не разумелі, аб чым Оказывается, диктатура – это не калі ты всім Украине выкручиваешь яйца внутры. Это калі ты всему свету. Это ўжо чалавек, як это, поднялся на іншы ўзровень крыху. Вось. Мы ему про Беларусь, ну не мы, а студэнты МДЛУ, да, задаюць пытанне. А ён ужо думае про тое, як бы Байдену і Китаю дыктаваць. І кажа, не могу. Но Таму я, значыць, не правялі нараду, не магу. Ну, вось, і тут ужо таксама, вось, калі мы абмяркоўваем нейкія бздуры Пуціна, да, то вось гэты прыклад, мне здаецца, ён, ну, нейкі абсалютна фантастычны. Табе задаюць пытанне, ты проста в адказ пераводзіш яго на іншы, як бы, ўзровень і кажаш, ну, якіх я дыктатар? Я ж не магу Байдену загадаць, што яму там в Белым доме рабіць. Ну, да. Не можешь. Але ты значыць гэта, што ты не дыктатар? Не. Слухайте, ну я вось гэта... А что у меня есть? Ха-ха, его. Я выражу на рингтон, так зациклю, потому что это... Там добра сказал. Ну, конечно, слухайте, но гэта выдае, аб чым яго думкі, аб чым яго мары, аб чым ён там, как бы, калі пачынаецца, думает аб тым, што вось, калі б я быў як Гітлер, ці як Сталін, вот тады бы было мне добра. То бок ён не кажа, калі б я быў там як Чэрчыль, та, ці як там Рузвельт, ці як, ну не ведаю, ну Маргарет Тэтчер, напрыклад, тоже была жанчына жалезная была. Ну, так ён не можа сказаць, мы ж ведаем пазіцыю, што Маргарет Тэтчер просто не было у сусветнай гісторыі. Жанчына просто не можа быць згодна з светапоглядам Лукашэнкі на такой пасадзе. Ну так, ну то бок ён не кажа ні пра гэтых, не кажа ні калі б я быў як Эйнштэйн ці Калумб ці нехта іншы. Ён яго мары аб Сталіне і Гітлеры, конечно, конечно. Александр, прыкладна 35 хвілін мы ў стрыме абмеркавалі амаль усё важнае, і як і мінулым разам на закуску у нас застаецца тое яшчэ адна, ведаеце, маленькая акалічнасць, якой Лукашенко чамусьці не можа дыктаваць. Вы здагадаліся ўжо, я кажу пра курс долара. Вот Байден, а? Падла. Вот гад. Ну, што робіць? Долар расце несупынна ўжо. Мне здаецца, тыдзень, вот ён расце так заўважна. Я могу сказать докладно. Да? Давайте так, калі был абраны Трамп? Ну, 5-6 лістапада. Ну, вось 7-8 пачалося раллі. І дагэтуль ідзе. Ясна. Я паглядзеў, што долар падаражэў на 10 копеек за апошнія 3 тыдні. То бок, ну, гэта яшчэ не тое, што мы маглі б называць дэвальвацыяй, таму што все ж таки 10 копеек в маштабах $1 это 10 копеек, але, ну, менш за 3%. Так. Да? Але ён не спыняецца. Сёння чарговыя там плюс нешта каля копейкі. Трохі болей за копейку. Да, і ўжо там не 3
коска 4, да, не 3 рублі 40 копеек, а 3 уже 427, так, нешта такое. І бачу у ваших вачах нейкую эту вот... Як это, зорачкі перамогі. Слухайте, я адчуваю сябе вельмі зараз дзіўна і трохі ідыётам. Чаму? Таму што калі я казаў, што будзе 3,40, а можа там трохі вышэй 3,45, так, я меў на ўвазе зусім іншы сэнс, зусім іншы рух. Мне падавалася, што тое, у якім стане знаходзіцца знешні гандаль Беларусі і Расію, у тым ліку прымусіць паступова зніжаць курс, і гэта будзе вось так, я тады казаў, што гэта будзе напрыканцы лета. Здарылася зараз, але зусім іншыя прычыны гэтага. То бок, как бы, з вонкавым гандлем адбываецца тое ж самае, што адбывалася, але зараз мы бачым адлюстраванне перамогі Трампа і адлюстраванне таго, што інвестары пачалі значна больш верыць у амерыканскі долар, чым у еўрапейскую валюту. І калі вось там 3 тыдні таму быў амаль 1,10 курс долара да еўра, да, то зараз сёння ён 1,04. І вось гэтыя 6% і ўплываюць на тое, што наш паплыў там трохі там 3,5%, на тое, што расійскі рубель стаў 101 рубель ужо за долар пераваліў і так далей. То бок зараз мы бачым толькі вось гэты ўплыў і нічога пакуль болей. Таму гэта пакуль яшчэ ніякая ні тарнада, ні шторм, гэта пакуль вось такая балансіроўка вось з пункту гледжання менавіта інвестараў. Але калі задаць себе пытанне, а дзе дно гэтай балансіроўкі, то тое, што пішуць дасведчаныя эканамісты ў сусветнай вось гэтай самай валютнай гісторыі, валютным гэтых... Чаму? Мне хочется сказать махінацыі, ваганні. Гэта не махінацыі, гэта нармальныя рыночныя ваганні. То яны кажуць, што есть патэнцыял і да 1 і даже да 0,95 к 1. Тому што долар стане даражэйшы за еўра. Што есть патэнцыял у сённяшнім стане, яны настолькі вераць у адміністрацыю Трампа, што долар стане даражэйшы за еўра. Гэта азначае, яшчэ можа яшчэ такі ж рух да 3,6 на працягу там, не знаю, 3 месяцаў. То бок гэта будзе павольны рух, ніякіх там скачкоў у боку права ўлева, але гэта будзе павольны рух і далей. Але прычыны яго знаходзяцца менавіта ў ЗША, а ніяк не ўнутры Беларусі ці Расіі. Таму адбываецца гэта не адмяняе тое, што я казаў раней пра праблемы вонкавым гандлі Беларусі, таму што гэта паказнік, які Галученко не скрывае, што яны не змаглі з ім нічога зрабіць. Они абяцалі Лукашенко, што ў 3-м квартале мы выправім дэфект наш мінусавой па вонкаваму гандлю. Але мы бачым, як наш верасень стаўся такім найгоршым месяцам, аб гэтым уже казалі. Таму ёсць перспектыва далейшай дэвальвацыі ўжо з пункту гледжання стану беларускай эканомікі, але гэта будзе трохі пазней. А пакуль мы радуемся перамогі Трампу і назіраем вынікі гэтай перамогі ў банках. Увогуле, я скажу так. Вельмі прыгожа атрымалася. Толькі Путін, там, Лаўроў загаварылі пра тое, што да долар этот ваш, это все ўжо учорашні дзень. Толькі вось на гэтых всіх мерапрыемствах, прысвечаных БРИКС, да, магутнай сусветнай арганізацыі, яны пачалі пушыць тэму. Давайте мы сваю агульную валюту зробім, давайте ўжо адмовімся ад гэтага долара, да, якую, дарэчы, не падтрымалі самі удзельнікі гэтай вось БРИКС, да, то бок толькі заходзяць размовы пра дедаларызацыю на нейкім такім узроўні істотным. Як адбываюцца падзеі, якія прыводзяць да таго, што долар не тое, што вось што нам казалі яны, да все уже, да там это нічым не забяспечаныя паперкі там і так далее. Оказывается, што нічым не забяспечаныя паперкі у іншых арешнікамі забяспечаныя паперкі у іншых кішэнях абсолютно. А долар ён бярэ і ідзе туды наверх, куды яму і варта ісці, беларускі рубель, як звычайна, ідзе ў нейкім іншым напрамку. То бок наступным разам, калі мы будзем чуць, а я думаю, што мы яшчэ пачуем, і не раз вось гэтую хвалю, да што этот ваш долар, да кому он нужен? Ну, я думаю, што это як сігнал, можна ўжо смело абсолютно сигнал, что если у вас завалялись какие-то гроши в кишэне, да,
трэба перакласці іх якраз у долар. Ну так, слухайте, наконт гэтага я уже казаў неаднойчы, калі вы паглядзеце на рэчаіснасць, на тое, што вось у рамках гэтага БРИКС был адзіны інстытут, які дзейнічае. Гэта такі банк, я не ведаю, як банк, новы банк развіцця неяк, і гэта падобная структура да МВФ, але з краінаў БРИКС. І там унутры вельмі добра можна паглядзець, як яны самі ставяцца да валюты. Там, я не памятаю, але адсоткаў 60 ён сфармаваны не ў расійскіх рублях, кітайскіх юанях, ці там у бразільскіх рэалах, ці індійскіх рупіях. Не, там 60% у доларах. Там вялікая частка, там 18%, напэўна, у паўднёва-афрыканскай валюце руты, баты, як то, у них там не памятаю. Так? Частка есть в юанях, але там ніводнага рубля няма. То бок гэтыя краіны, якія аб'ядналіся ў банк, таксама не вераць у расійскі рубель і больш вераць, канешне, у юань. Ну і цалкам, калі вы паглядзіце з пункту гледжання Кітая, Пекіна, на гэты, знаеце, ведаеце, на ўжыванне зараз гэтага ракеты на арэшнік или ці на расійскую эканоміку, то я ўпэўнены, што Сі Цзіньпінь не падтрымае тое, што зараз робіць Путін. Ён будзе гэта рабіць адзін. То бок он адзін такі на планеце, які збіраецца камусьці пагражаць ядравай зброяй. Але Сі Цзіньпінь публічна не скажа гэта, мне здаецца. Конечно, не скажа. Сі Цзіньпінь будет нормально купляць танныя вуглеводороды, нафты і прыгожа маўчаць, толькі усміхацца. Што ж, сябры, на гэтым на усмешцы Сі Цзіньпіня мы сканчаем сённяшні наш стрым. Здаецца, шмат важнага абмеркавалі, шмат думак выказалі. Вось вам не далі ніводнага разу слова, а вы, малайцы, вы пісалі ў каментарах вельмі шмат слушных. Я гэта чытаў, але рэальна не атрымалася проста вставіць, таму што мы з Александром таксама, ведаеце, шчыльна, так плотненько все абмяркоўваем. Дзякуй вам, дзякуй палітыку і блогеру Александру Кныровічу за тое, што кожны тыдзень прыходзіць у нашу студыю і дзеляцца сваімі думкамі пра важныя падзеі і факты. Дзякуй вялікі і да пабачэння праз тыдзень. Да пабачэння.